Беларусы вельмі дрэнна ведаюць свою гісторыю. А вот с точки зрения деревни, в общем, все у них хорошо. Беларусь даволі урбанізаваная краіна. Ну, але я баюся, што чым далей Лукашенко у Беларусі кіруе, то беларуская гісторыя ўвогуле пачнецца з 1994 года. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю всіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, у эфіры вядучыя Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць – палітычны аналітык, журналіст Валерый Карбалевич. Добрый день, спадар Валер. Добрый день. Спадар Валер, вы человек які даўно сочыць за тымі палітычнымі, сацыяльнымі працэсамі, якія адбываюцца ў незалежнай Беларусі, ну і глыбей таксама, яшчэ да незалежнасці. Можа быць, вы акуратна нам і скажаце, вот гэтыя глыбінныя нейкія там спробы, пошукі нацыянальнай ідэі, яны адбываліся, не адбываліся? Можа, мы тут нешта шукаем, а яно даўно знойдзенае? Бачыце, тут ёсць шэраг праблемаў для таго, каб сфармуляваць, што такое нацыянальная ідэя. А першая праблема – Беларусь недасфарміраваная нацыя. А то бок працэс нацыятварення ў Беларусі не закончаны. Другая праблема – Беларусь вельмі моцна расколатая нацыя, расколаты соцыум. Такого глыбокага расколу, як у Беларусі, ну, мусіць, трэба пашукаць яшчэ. Многія народы, многія соцыумы расколатыя. Вот зараз у США такі вельмі моцны раскол за Трампа, але гэты раскол носіць хутчэй больш палітычны характар. Беларускі раскол – гэта раскол па такіх светапоглядных, базавых, каштоўнасных рэчах. Беларусы дасюль одна і другая частка маюць супрацьлеглыя погляды на тое, на якой падставе павінна фарміравацца беларуская дзяржава, геапалітычныя арыентацыі, на якой падставе павінна будавацца эканоміка, план ці рынак. Патрэбен у краіне адзін гаспадар, ці патрэбна дэмакратычная сістэма і так далей. Вось светапоглядныя, глыбінныя, базавыя каштоўнасці падзяляюць беларусаў. І ў такім разе сфармуляваць нацыянальную ідэю вельмі цяжка, бо у гэтых двух плыняў, двух частак беларусаў вельмі розныя погляды на адны і тыя ж рэчы. Таму вось гэтыя дзве праблемы вельмі моцна перашкаджаюць. І нарэшце яшчэ адна праблема ўжо трохі палітычная – это тое, што фактычна няма рэальнага дыялогу паміж гэтымі дзвюма групамі. Бо улады штучна падтрымліваюць гэты раскол і абапіраюцца на тую большасць. Вось, а меншасць фактычна ніяк не прадстаўлена ў палітычнай сістэме. Яна загнаная ў некі андэграунд, у некае падполе, у некае гета. Ну, я адтуль спрабую там у Фейсбуку, у сацыяльных сетках прапанаваць свой праект. Вось, таму агульнанацыянальнага дыялогу ў краіне няма ўжо вось цэлых 26 гадоў. Гэтым таксама яшчэ адна праблема, якая перашкаджае фармуляваць некія такія рэчы, якія б маглі б аб'яднаць нацыю. Але мы говорим у дадзеным выпадку толькі вот про 26 апошніх гадоў, а калі зазірнуць глыбей, вот мы чулі такое меркаванне, што нацыянальную ідэю некалі вот 100 гадоў таму сфармулявалі бацькі-заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі, і вось бярыце гатовае. Можна ўзяць што-небудзь з глыбіні, ці ўсё ж такі цяперашні час ён не вельмі уносіць свае карэктывы? Бачыце, мы тут сутыкаемся яшчэ з адной праблемай. Беларусы вельмі дрэнна ведаюць сваю гісторыю, сваіх гістарычных герояў, свае
некія інтэлектуальныя напрацоўкі, якія рабілі нашы продкі. Гэтым таксама праблема. Звярніце ўвагу, на беларускіх грошах няма партрэтаў. Паглядзіце грошы суседніх краін, там ёсць партрэты выбітных дзеячоў гістарычных, якія прызнаюцца ўсімі. У беларусаў такіх герояў практычна няма. Калі паглядзець сацыялагічныя пытанні, то вот такімі героямі будуць там Кастусь Каліноўскі, Пётр Машэраў, але зноў жа колькасць людзей, якія вось лічаць так, яна менш паловы. А вакол постаці Каліноўскага ў мінулым годзе нават пачаліся паміж гісторыкамі вялізныя спрэчкі, ён чый герой, беларускі ці польскі. То бок, гэта соцыум, які не мае сваіх нацыянальных герояў, якія прызнаваліся ўсім грамадствам. І гэта таксама вялікая праблема. І зноў жа, вось, калі прыязджае у Менск некі чалавек з-за мяжы, ён ходзіць па вуліцах, глядзіць, як называюцца беларускія вуліцы, чые помнікі тут стаяць, як называюцца станцыі метро. І ў яго ўражанне, што да 1917 года у гэтай краіне нікога ўвогуле ніякага народа не жыло. У 17 годзе некі прыйшоў народ і заснаваў тут савецкую, беларускую савецкую сацыялістычную рэспубліку. Вось. А апошнім часам беларуская гісторыя на афіцыйным дыскурсе ўвогуле была падрэзана да Вялікай Адчайнай вайны. Вось Вялікая Адчайная вайна – гэта тое, што як бы фарміравала нацыю. Але я баюся, што чым далей Лукашенко у Беларусі кіруе, то беларуская гісторыя ўвогуле пачнецца з 1994 года. Таму беларусы дрэнна ведаюць сваю гісторыю. Слушайте, вот вы сейчас перечисляете, что белорусы плохо знают свою историю. Белорусы... И это еще не прогучало, что не ведают своей мовы. Да, еще, мы заранее знаем. И отреклись от национальных символов. Да, и символов нет. Вот смотрите, я вот вашу книжку про Лукашенко читал, и, по-моему, вы написали книжку не про Лукашенко. То есть, может, вы хотели написать про Лукашенко, но вы написали про белорусов, которым этот Лукашенко нравится. И у вас там есть такой термин в отношении белорусов – доиндустриальные люди, доиндустриальный народ. То есть доиндустриальный, в общем, деревенские люди, которые вот находятся в ситуации, когда они только-только бросают деревню, в которой они живут, такой аграрной, сельскохозяйственной жизнью, ручной труд, там при помощи лошади, там или каких-то первых там самых не очень там сложных механизмов, и они переезжают в город, и здесь с большим трудом, там, через большой стресс осваивают эту вот городскую жизнь. И вот если смотреть на белорусов не как на граждан, горожан, людей, которые вот понимают, что такое город, а на людей, которые вот только-только переезжают из деревни в город, тогда, по-моему, все становится на свои места, потому что с точки зрения вот городских, да, с точки зрения такой городской культуры, да, белорусы, в общем, очень неправильные, не оформившиеся, странные. А вот с точки зрения деревни, в общем, все у них хорошо. Да, в том смысле, что у них они правильные. С точки зрения вот, как бы деревенской культуры, все белорусы – это очень правильные люди. Они живут правильно, у них там семьи, у них там дети. Они выживают как могут, пользуются любой возможностью. Они лишний раз не рискуют. Они не участвуют во всех этих рискованных политических акциях, политических действиях, потому что они их не понимают и чаще всего подозревают, что это вот какая-то специальная провокация, сделанная там какими-нибудь еврейскими, американскими там страшными спецслужбами и так далее. То есть, в общем, мой вопрос звучит так. Может быть так, вот все, что вы перечислили, что вот как бы белорусы у них здесь плохо, здесь плохо, здесь плохо, это проблема не громадства, а это, в общем, это результат того, что белорусы, в общем, еще не приехали в город. Они пока не распаковали вещи, они еще пока не освоили город. Они еще, в общем, живут инерцией вот как бы села. Вот с точки зрения сельского человека, с точки зрения деревни, Лукашенко прекрасен. Да, вот он замечательный. У него усы. Он широкоплечий, большой, волевой. Решает все вот как вот этот самый бригадир тракторной бригады. Волевым решением, громко, там,
да, чтобы всем было слышно. Да, с точки зрения городского человека, ну, это смешно. То есть, как бы Лукашенко, ну, я не знаю, он где-нибудь там где-нибудь в Голландии он бы был бы политиком, но там 3% фермеров где-нибудь в самом отсталой части Голландии. А здесь он как бы вот звезда такого мирового масштаба. И, в общем, может, получается все это потому, что белорусы еще как бы вот на пути. Складанае пытанне. Ну, па-першае, мы ведаем з гісторыі, што і нацыі, якія былі сялянскімі, маглі даволі эфектыўна сфарміравацца як нацыі, як сучасныя нацыі. Ну, я не ведаю, літоўцы, нашы суседзі. Ось. Другі момант. Ну, то, што Беларусь сялянская нацыя, гэта ўжо это давно пісаліся і шмат казалі, шмат якія інтэлектуалы, эксперты і так далей, што ў Беларусі не было ні свайго ўласнага дваранства, ні сваёй уласнай буржуазіі, свайго беларускага гарадскога насельніцтва і так далей. Ось. Але з іншага боку, глядзіце, Беларусь даволі урбанізаваная краіна. І па ўзроўню урбанізацыі, па ўзроўню колькасці людзей, якія жывуць у гарадах і вёсцы, ну, Беларусь вышэй сярэдняга ў нашым рэгіёне. Рэгіёне ўсходняй цэнтральнай Еўропы. Вось. З іншага боку, так, значнай ступені Лукашенка, які прыйшоў да ўлады, абапіраўся на людзей, скажем так, з свядомасцю доіндустрыяльнай, патрыархальнай. Вось. І Лукашенко ўвесь час апелюе да свайго электарату, хаця яго ўжо, здаецца, не так і шмат, калі там лая чыноўнікаў і кажа, вось, будзеце дрэнна працаваць, адпраўлю я вас там у калгас і будзеце там гной віламі, так сказаць, перабіраць, да? То бок, ну, вот, здавалася, які калгас, якія вілы, якія лапаткі, якія граблі, да? 21 стагоддзе, пра камп'ютар трэба казаць, а ён кажа вось пра гэта, і ягоны электарат яго разумее. Вось. Але, зноў жа, ёсць нейкія рэчы, якія, скажам, дрэнна ўпісваюцца вось у гэты фенамен патрыархальнай нацыі. Скажам, беларусы не рэлігіозны соцыум. А у беларусаў, скажем так, высокі ўровень распада шлюбаў. Это адзін з лідараў па распаду шлюбаў у свеце. Там, да, 40-50% шлюбаў распадаюцца. Это дрэнна ўпісваецца ў кантэкст, у канцэпцыю, скажам, кансерватыўнай, патрыархальнай нацыі. У беларусы вялікае патрабленне алкаголю на душу насельніцтва. Вось. То бок, шмат рэчаў, якія кажуць, што это не зусім патрыархальнае. Давайте вот по поводу того, что браки распадаются, по поводу того, что в церковь никто не ходит, и по поводу того, что с алкоголем все прекрасно. Ну, в смысле, его часто со вкусом пьют. Вот мы тут общались с Латышонком, с Олегом. А Олег Латышонок так, ну, нам не под запись, так, ну, шепнул на ухо, что, в общем, белорусы, они, в общем-то, как бы, ну, христианская церковь стояла. Ну, он говорил про белорусов на Белосточине. Вот, но, в общем-то, они так в душе своей остались язычниками. И вот если мы говорим про язычников, то у язычников, наверное, вот этот христианский брак, твердый и долгосрочный союз мужчины и женщины, он, наверное, не очень принят. Алкоголь, ну, понятно, что с алкоголем тоже все хорошо. В церковь ходить. Вот Латышонок приводил примеры, что вот бывали случаи, когда у белорусов в 90-х годах, там, допустим, была разрушена большевиками церковь. Ну, так случилось. Такие никто не восстанавливал. Вот. А все свои религиозные нужды люди ходили удовлетворять при помощи вот какой-то бабки, шептухи, в лес куда-нибудь там сходить. То есть, в общем, это доиндустриальный народ, но он по-настоящему доиндустриальный, потому что он еще и не особо церковный. Ну, в плане, что вот какой-то такой вот дисциплинированный большой культ, да, вот, ну, церковный, с церковным календарем, как у католиков, как у неатов, как у кальвинистов, как у православных. Он тоже не особо здесь прижился, и это вот идентичность, ну, как бы вот поведение людей, вот мировоззренческое, которое вот выходит в этот город, да, в Минск, вот, она вот по-настоящему доиндустриальная, вот без всяких этих ваших религиозных штучек, да, она вот языческая.
Ну, відаць, я б тут хутчэй звярнуў увагу на то, што большасць беларусаў праваслаўная. А праваслаўная рэлігія, яна менш уплывае на паводзіны людзей, чым і католікаў, і пратэстантаў, і калі глядзець на колькасць уцыркоўленых людзей, то бок якія кожную нядзелю ходзяць у царкву, то у праваслаўным свеце такіх значна менш, чым у каталіцкім свеце, а яшчэ менш, чым у пратэстанцкім свеце. Это агульная тэндэнцыя, і Беларусь тут у эту тэндэнцыю упісваецца. Я б тут наконт язычнікаў не стаў бы, так сказать, будаваць нейкія тэорыі на гэтай падставе. И вот еще один вопрос. Сегодня была новость о том, что в Минске теперь официально живет 2 миллиона человек, не больше. И вы сказали, что белорусы – это очень урбанизированная нация. Но, в общем, это город, но вот этот город, в котором вот только недавно начали открываться кафе. Да, вот город, он же подозревает городскую жизнь. Городская жизнь – это кафе. Городская жизнь – это кинотеатры. Это просто театры. Да, это какие-то концерты. Причем регулярные, причем их много. Джазовые, рок-н-ролльные, бог знает какие. Это большое количество выставок. Ну, вот это такое большое развитое культурное житье. Значит, вот феномен улицы Зыбицкой, или Зыбицкой, как правильно? Ну, вот этой вот улицы, на которой вдруг появились кафе. Эти кафе появились, ну, буквально там 3-4 года назад. Да, кофейни, которые вот я тут время от времени хожу по Минску и смотрю, они вот реально возникают вчера. То есть люди в город переехали, но этот город вроде бы как еще не совсем и город. Он не живет городской жизнью, он только учится этой городской жизнью жить. Вот. Вы кажаце пра гарадское жыццё еўрапейскага кшталту. Газеты, опять же. Вось. Тут можна сказаць, што ў Савецкім Саюзе шмат было гарадоў, яны былі буйныя, але вось у таго самага гарадскога жыцця, пра якога вы расказваеце, таксама не было, ці было вельмі мала. І ў гэтым сэнсе хутчэй Беларусь, савецкі горад быў дасюль і яшчэ ў значнай ступені захоўваецца. Вось менавіта з гэтага гледзяшча трэба глядзець, што Беларусь у значнай ступені савецкі соцыум. І вот сталічныя пытанні, якія праводзіліся недавно, дзе людзям задавалі пытанне, а ці трэба мяняць вот назвы вуліц, якія названы ў імя там савецкіх рэвалюцыянераў, савецкіх партыйных, дзяржаўных дзеячоў. Большасць кажа, не, а навошта? То бок ім цалкам комфортна з вуліцамі там Свердлова, Кірова, Дзяржынскага, Калініна і так далей. Вось. А тут справа ж, бачыце, у чым? Індустрыяльная рэвалюцыя ў Беларусі адбылася не тады, калі яна адбылася ва ўсім Савецкім Саюзе. В Савецкім Саюзе індустрыяльная рэвалюцыя і важны этап адбыўся да вайны. Вось. І гэта індустрыяльная рэвалюцыя ёй спадарожнічала моцнае падзенне ўзроўню жыцця, палітычныя рэпрэсіі, насілле і так далей. А ў Беларусі індустрыяльная рэвалюцыя адбылася пасля вайны. 50-е, 60-е, 70-е, 80-е годы. І яна вела за сабой павышэнне ўзроўню жыцця людзей. Вось тыя самыя вялізныя масы беларусаў, якія прыехалі з вёскі ў горад, атрымоўвалі тут кватэру. І па іх вясковых паняццях гэта вялізны прагрэс. Калі чалавек мае сваю кватэру, і там усе, так сказаць, неабходныя патрэбнасці, што ён можа там задавальняць і так далей. Гэта было вельмі важна. І па ўзроўню урбанізацыі Мінск займаў другое месца ў свеце пасля Мехіка 50-е, 60-е, 70-е годы. То бок, вось гэта індустрыяльная рэвалюцыя, якая адбылася ў тыя самыя часы, якія потым назвалі перыядам застоя, вось, беларусы успрымалі як вельмі добрыя часы. А ў Беларусі не было такой карупцыі, як у значнай частцы Савецкага Саюза. У Беларусі у крамах практычна заўсёды была каўбаса, чаго ў Расіі, так сказаць, далёка не заўсёды было. На чале Беларусі стаяў даволі папулярны ў народзе палітык Пётр Машэраў, пра якога можна было б сённяшняй мовай сказаць палітык-папуліст.
у добрым сэнсе гэтага слова. То бок, беларусы вось гэтыя часы ўспрымалі як, ну, не залаты век, але ва всякім разе вельмі, вельмі добры перыяд у сваёй гісторыі. І калі прыйшоў Гарбачов і сказаў, што это ўсё быў перыяд застоя, это ўсё было дрэнна, трэба ўсё перабудова, беларусы яго не зразумелі. І гарбачоўскай перабудове супраціўлялася як номенклатура мясцовая, так і большасць грамадства. Невыпадкова Алесь Адамович назваў Беларусь антыперастроечнай Мандэй. Вось. І гэта зразумела, таму што тое, што для большасці насельніцтва Беларусі, большасць насельніцтва Савецкага Саюза был перыядам, ну, скажам так, дрэнным для беларусаў, гэта был добры перыяд. І калі Лукашенко ў 94 годзе сказаў, што я верну вас до Савецкага Саюза, я верну вас назад, да таннай каўбасы, да таннай гарэлкі. Не трэба нам гэтыя рынкавыя рэформы, не трэба нам прыватызацыя. Трэба, каб быў дзяржава ў эканоміцы, трэба, каб у краіне быў адзін хазяін, адзін гаспадар. Вось, усе гэтыя дэмакратычныя рэчы пра падзел уладаў, гэта ўсё, так сказаць, гэта ўсё, што называецца, ад лукавага. Вось, і трэба рэаніміраваць Савецкі Саюз, і інтэграцыя з Расіяй, гэта як быў першы крок на рэанімацыі Савецкага Саюза. І народ яго падтрымаў. І Лукашенко пачаў у значнай ступені рабіць тое, што абяцаў. І гэта ў значнай ступені забяспечыла яму падтрымку даволі доўгі перыяд. Цяпер-то гэтай падтрымкі ўжо няма, але ў 90-е, 2000-е гады яна была. Давайте ўсё ж таки бліжэй, можа быць, да рэчаіснасці ў тым сэнсе, што нацыянальная ідэя і вось гэты падзел грамадства на две часткі, пра якую вы сказалі. Прычым гэты падзел, які падтрымліваецца штучна уладамі. Ці ёсць нейкі сродак, ці, як правільна сказаць, каб ўсё ж такі нацыю сцэментаваць, звесці ў адну плынь? В умовах існага палітычнага рэжыму такіх шансаў няма, таму што вот этот канфлікт, штучны грамадзянскі канфлікт, падтрымліваецца уладай штучна. Вось, і вось гэтыя людзі, якія не супадаюць, і па пазіцыі якіх не супадаюць з афіцыйнай пазіцыяй улады, і яны аб'яўляюцца ворагамі, і менавіта ў барацьбе супраць іх як бы фарміруецца тая большасць, якая падтрымлівае Лукашэнку. Так, дасюль вось гэта было. Таму улады не зацікаўлены ў тым, каб вось быў грамадзянскі мір. Улады штучна падтрымліваюць гэты канфлікт. Вось, і таму надзеяў на тое, што будзе нейкі агульнанацыянальны дыялог, агульнанацыянальная дыскусія, без якой немагчыма фармавання нацыі, паўнавартаснай нацыі са ўсімі каштоўнасцямі, якія аб'ядноўваюць, ну, немагчыма. Мне просто цікава, а можа быць так, што мы вот цягам дыскусій у нашай праграме па выніку прыдумаем нейкую такую нацыянальную ідэю, якая спадабаецца абедзвюм гэтым плыням, якая будзе прынятая абедзвюмі плынямі, і па выніку, нягледзячы там пэўныя супярэчнасці, яны неяк так скажуць, а давайте вот пад гэтай ідэяй пойдзем разам. Не, ну, ведаеце, нацыянальная ідэя – это ж не нейкі такі лозунг перадвыбарчы, які можна, так сказаць, сфармуляваць там за моцную квітнеючую Беларусь, да, якую Лукашенко вылучыў лозунг такі. Нацыянальная ідэя ёсць вынік высілак і інтэлектуалаў, і грамадскасці, і павінна гэтая ідэя як бы трапіць у нейкі такі фокус, у некае такое яблычко, каб все сказалі, о, якраз тое, што трэба. Вось. І штучна гэта сфармуляваць немагчыма. Сфармуляваць можна, але яна не будзе, што называецца, падхоплена большасцю грамадства, не будзе ўспрынята большасцю грамадства. І так далей. Таму такія рэчы штучнымі метадамі не робяцца.
Вот вы кажаце, што пакуль існуе дзеючая ўлада, нейкае такое аб'яднанне немагчымае. Уявім сабе, я вот зараз карыстаюся Максімам любімым прыёмчыкам, уявім сабе, што вот заўтра гэтай улады няма, яна змянілася. Прыйшлі новыя людзі, ці гэтая ўлада раптам трансфармавалася, вот здарыўся цуд такі. І што? Тады імгненна гэтыя две плыні аб'яднаюцца? Імгненна две плыні не аб'яднаюцца, але з'явіцца магчымасць рэальнага дыялогу паміж гэтымі двума плынямі. Гэты дыялог будзе адбывацца ў парламенце. Не, вот чакайце, уявім сабе. Лукашенко сышоў. Новая ўлада. Ці там чакаюць новую Віктор ўладу? Лукашенко. Чакаюць новую ўладу. Што мы ўбачым? Адна плынь, якая адчувае сябе рускімі са знакамі якасці. О, а зараз мы нарэшце ў Расію без перашкодаў, без этого вот Лукашенкі, который раптам пачаў гаварыць, што незалежнасць гэта святое. Другі бок скажа, ну вот нарэшце мы без Лукашенкі, які не даваў нам, казаў, што ніколі мы не пойдзем у ЕС. Зараз спакойна пойдзем у ЕС. Ці не будзе яшчэ больш наадварот такога? Ну, зразумела, што аўтарытарны рэжым заганяе рэальныя супярэчнасці ў падполле, у андэграунд, у сацыяльныя сеткі, і як бы рэальнай палітычнай дыскусіі ўкраіны быць не можа, як і тых супярэчнасцей, якія ёсць рэальна, яны не могуць рэальна як бы выходзіць на паверхню. Разумееце, дэмакратыя гэта не ёсць адсутнасць супярэчнасцей. Дэмакратыя ёсць такая рэч, якая стварае легальныя механізмы для легальнага, легітымнага вырашэння гэтых супярэчнасцей, для пошуку кампрамісу. Вось такіх інстытутаў у Беларусі няма. Адна частка сілай падаўляе іншага, і ў выніку вось мы маем тое, што маем. А дэмакратыя прадугледжвае стварэнне такіх механізмаў. І таму спачатку трэба стварыць такія механізмы легальнага вырашэння, легітымнага вырашэння супярэчнасці. Вось. І я не думаю, што як бы пацягнуць там некая частка ў Расію, некая частка ў Еўразвяз. Ўсё ж такі я думаю, што вот тую пазіцыю, якую займае Лукашенко, што мы сябры, браты з Расіяй, але мы хочам быць самастойнымі, у прынцыпе, яна адлюстроўвае нават настрой тых людзей, якія пазітыўна ставяцца да Расіі. Таму я не бачу тут такой сітуацыі, што Беларусь тады безаглядна пойдзе на інтэграцыю з Расіяй. А можно сказать, что вот из того, что вы говорите, мне кажется, следует, что Беларусь изменится, когда вот все это доиндустриальное сознание, о котором вы упомянули уже, вот, оно вот как-то само собой рассосется, и его заменит какая-нибудь новая форма сознания. Ну вот, грубо говоря, идет электричка из Вильнюса в Минск. В этой электричке там, не знаю, 300 человек. Эти 300 человек, которые 2-3 дня ходили по нормальному, европейскому городу, с газетами, с кафе, с политической жизнью, с культурной жизнью, вот они несут в себе эту бациллу нового сознания, она понемногу распространяется. Поскольку граница сейчас относительно открытая, то, в общем, каждый такой поезд, который ездит туда, в Евросоюз, в Литву, в Польшу, в Ригу, туда и обратно, в общем, он понемногу как бы меняет и разрушает вот эту вот, как вы объяснили, патриархальную, доиндустриальную, сельскую, вот, деревенский мир, в котором был востребован Лукашенко. Вот когда-нибудь наступит критическая масса людей, которые там побывали, посмотрели, поняли, что вот не нужно вот так жить, надо жить по-другому. И тогда Лукашенко, он просто как мираж, он рассеется, на его месте появится кто-то другой. Или что-то другое. Глядзіце, вот насельніцтва Берасцейскай і Гароднінскай вобласці, абсалютная большасць, шмат разоў уже пабывала ў Польшчы. Шмат разоў пабывала і ў Літве, і якраз бачыла вось тое іншае трохі жыццё, чым у Беларусі. Як гэта ўплывае на іх свядомасць? Не толькі выбарчыя кампаніі, але і сацыялагічныя пытанні, якія шмат гадоў праводзіліся незалежнымі сацыёлагамі, паказваюць, што вялізнага адрознення у свядомасці, у
у падтрымцы улады, падтрымцы Лукашэнкі паміж, скажем, Магілёўскай і Берасцейскай, Гомельскай і Гродненскай вобласці няма. То бок вось тыя паездкі у Европу, у Польшу не вельмі моцна ўплываюць на свядомасць беларусаў гэтых заходніх вобласцей. Таму што каштоўнасці такая рэч, якая даволі кансерватыўная, і так хутка памяняць свае ўяўленні, нават калі ты ўбачыў там нешта іншае, наўрад ці магчыма, бо еўрапейскія каштоўнасці прадугледжваюць вельмі сур'ёзны перамену у жыцці людзей. Гэта вялікая праблема. Беларусы баяцца пераменаў. Беларусам у значнай ступені, но ў всякім разе дасюль, у прынцыпе, тая мадэль патэрналісцкай дзяржавы, якую прапанаваў Лукашенко, была даволі зручнай. Вось. А еўрапейскі каштоўнасць прадугледжвае, што чалавек бярэ адказнасць на сябе. Вось. І хоць вось гэты канструкт сацыяльнай дзяржавы ў Беларусі з кожным годам ён змяншаецца, і рэальна сацыяльныя некія даброты з боку дзяржавы, яны ўсё не мінімальныя, але вось гэты міт пра сацыяльную дзяржаву, якую Лукашенко стварыў, ён жывучы. Вось. І таму зразумела, перамены ідуць. Зразумела, перамены ідуць, з'яўляецца новае пакаленне, вось, якое не жыло ў Савецкім Саюзе, якое шмат падарожнічае па Еўропе, вось, якое працуе з камп'ютарамі і так далей. Але вось звярніце ўвагу на беларускую моладзь. Ва ўсім свеце моладзь самая радыкальная, самая рэвалюцыйная частка грамадства. Яна заўсёды, так сказаць, як бы ва ўсіх пратэсных акцыях павінна ісці наперадзе. Што мы бачым у Беларусі? Вот студэнцкія інтэрнаты, да, вось там, дзе выбарчыя ўчасткі ў студэнцкіх інтэрнатах, там самы высокі працэнт датэрміновага галасавання. Больш за ўсё датэрмінова галасуюць у Беларусі студэнты, ну і вайскоўцы. То бок беларуская моладзь самая канфармісцкая частка беларускага грамадства, самая кантралюемая, самая кіруемая. І мяне вельмі ўразіла вось выпадак, які адбыўся падчас парламенцкіх выбараў, калі куратарша ў студэнцкай групе запатрабавала ад студэнтаў, каб яны датэрмінова прыйшлі прагаласавалі. І адна студэнтка ўзяла, запісала гэта на тэлефон і выклала ў інтэрнэт, Радыё Свабода надрукавала. Што адбылося потым? Яе пачалі травіць аднакурснікі, аднагрупнікі. Навошта ты гэта зрабіла? Вось. Таму, бачыце, нягледзячы на тое, што беларуская моладзь валодае ангельскай мовай, падарожнічае па Еўропе, жыве ў камп'ютары, в інтэрнэце, а па свядомасці на значнай ступені аднаўляецца вось тая свядомасць, на якую абапіраецца і дасюль Александр Лукашенко. Вось гэты парадокс і феномен, ён існуе. У меня была в свое время целая теория. Мне казалось, что Александр Лукашенко из всех вот авторитарных лидеров, он выбивается тем, что ему каким-то невероятным способом, как мне казалось, удалось построить авторитарный мир, авторитарную страну, которая граничит с Евросоюзом, с 3 странами Евросоюза. Да, и это и плюс еще Украина, которая в этот Евросоюз рвется со всех когтей. Да, и я все рассуждал, думал, что если бы Александр... Это сложно, это тяжело, это практически невыполнимая задача, как мне казалось. И мне все время казалось, что Александр Григорьевич сильно скучает по географическому положению Туркмении. Вот если бы Беларусь была где-нибудь там в тех пампасах, то Александр Григорьевич развернулся бы вовсю. А вы здесь говорите, что, в общем, Беларусь может вообще с 5 сторон граничить с европейскими странами, но белорусы – это такой крепкий народ, который вот этими всеми... Демократию не затягивает. Вот его во всякую эту европейскую содомию и демократическую гомору не затянешь, даже если ты границы отменишь. Ну, ведаеце, ўсё ж такі вось за гэтыя часы, за 26 гадоў кіравання Лукашенко ў значнай ступені штучна затармазіў шмат якія працэсы.
І зверніце ўвагу, вось толькі ў гэтым годзе беларускія ўлады падпісалі з еўразвязам дамову аб спрашчэнні візавага рэжыма. Вось 35 евро будзе каштаваць віза з лета гэтага года. Хаця і Расія і даўно ўжо плаціць такую суму. Украіна, Малдова, Грузія ўвогуле без візавы рэжым. Вось, і так далей. То бок беларускія ўлады не вельмі спяшаліся, каб спрасціць магчымасць беларусаў ездзіць у Еўропу. І яшчэ звярніце ўвагу, падпісаны дамовы паміж Беларусю, Літвой, Беларусю і Польшай аб памежным рэжыме, дзе для жыхароў, якія жывуць у памежнай зоне, там вельмі моцна спрашчаецца атрыманне візы і паездкі у суседнія краіны. Так вось, калі Польша і Літва даўно ратыфікавалі гэтую дамову, беларускія ўлады не хочуць ратыфікаваць. То бок беларускія ўлады ўсяляк тармозяць працэс камунікацыі беларусаў з Европай. А колькі было крокаў для того, каб затармазіць, ускладніць магчымасць усынаўлення беларускіх дзяцей краінамі еўрапейскімі, якія перашкоды ладзяцца на шляху, каб студэнты выязджалі ў еўрапейскія краіны, там трэба дазвол не рэктара. Я когда перебью, мне когда все это читал, мне это все казалось какой-то попыткой, там, знаете, ладонью вычерпать море. Ну, три страны, вот они, электричка от Минска до Вильнюса идет 2 часа. Даже если ты 70 евро этих несчастных заплатишь за визу, 2 часа. Можно кататься каждый день, как каждую неделю. То есть, ты там, если можно кататься каждую неделю, я не знаю, в Советском Союзе, думаю, в 70-х годах, если москвичам бы дали такую возможность, москвичи бы уже, я не знаю, что бы устроили бы там, какую революцию. Да, а здесь люди сидят, вот оно все, под носом. Не сидят, они ездят. Ездят, возвращаются, а нам тут нравится. І тут, так сказаць, успрымаюць ту рэальнасць, якую ёсць, з таго гледзяща, якую прапануюць улады. Ось, гэта праблема. Я про то я кажу, это что... какой-то интересный феномен. Надо как-то отдельно это все изучать, потому что сопротивляемость белоруса всякой этой европейской содомии, при том, что у него эта вся европейскость, вот она прям там, где она не разрушена, она просто лезет со всех щелей. Да, но белорус, эта крепкость этого народа, она вдохновляет, конечно. Бачыце, тут шмат чыннікаў беларусаў вельмі моцна засмуцілі вынікі рынкавых рэформаў у Расіі і Украіне. І Лукашенко гэтым вельмі добра скарыстаўся, увесь час паказваючы пальцам на Расію і Украіну, і увесь час сказаў: вы хочаце, каб такія алігархі былі, мільярдэры, якія, так сказаць, захапілі народнае дабро. Вось я не дазволіў, не раздзярбаніў дзяржаўную ўласнасць, я ўсё гэта пакінуў у руках народа, вось, і я не пайшоў па шляху. І гэта працуе, таму што эфектыўнасць прыватызацыі расійскай, украінскай, так скажам, згледзяшча беларусаў не пераканаўчая. Вось. А Лукашенко ж не параўноўвае з Польшай, да, дзе рынкавыя рэформы далі эфект. Он параўноўвае з Украінай і Расіяй. А гэтае параўнанне вельмі добра зразумела беларусам, таму што шмат ўжо больш, ці ж такі Украіну і Расію ездзяць значна больш, чым у Польшу ці Літву. Вось. А Лукашенко штучна перашкаджае фармаванню грамадзянскай супольнасці. А я ўжо не кажу пра дэмакратычныя рэформы. Все короли перешкоджали формированию супольности, но в итоге-то где эти короли оказались? Там английские короли перешкоджали жесточайше, по-белорусски если говорить, всей этой супольности, но супольность в итоге победила. Французские короли, все нормальные короли перешкоджают формированию этой проклятой супольности. Но только здесь у них все получается. Еўрапейскія каралі штучна стваралі грамадзянскую супольнасць у форме гарадскога самакіравання і абапіраліся на гэтую супольнасць у барацьбе з буйнымі феадаламі. Таму тут не ўсё так. Лукашенко учел опыт англійскіх каралей. Навряд ці ён, думаю, вывучаў гэты досвед. Это ўжо проста логіка выжывання рэжыма кіравала яго.
Давайте, на жаль, трэба троху завершаць размову. Я вот так вот, слухаючы вас, так зразумеў, нацыянальную ідэю, сыходзячы з таго, што падзеленае грамадства як мінімум на две часткі супрацьлеглыя, ну, цяжка сфармуляваць, бо не прыме ці адна, ці другая частка, аб'яднацца яны не могуць, улада існуе. Я спачатку думаў, можа, мы тут на моладзь можам спадзявацца, ўжо адыдзе гэта пакаленне Савецкага Саюза, моладзь сучасная, адукаваная, прыйдзе на змену, і яны неяк там паразумеюцца. Слухаючы вас, зразумеў, што не. Тут как бы гэта 40 гадоў хаджэння па пустыні не дапаможа такое. Моладзь нічым не будзе, мала чым будзе адрознівацца ад сваіх папярэднікаў, папярэдніх пакаленняў. Атрымліваецца, што чакаць пакуль і спадзявацца на тое, што калі гэта ўлада сыдзе, новая, якая прыйдзе, яна ўсё ж такі дасць магчымасць дэмакратызавацца краіне, развівацца грамадзянскай супольнасці, запусціць усе гэтыя працэсы, якія дапамогуць неяк так аб'яднанню пэўнаму там дыялогу, пачатку дыялога ў грамадстве, якое па выніку прывядзе да таго, што мы скажем, ну вот зараз час уже і для нацыянальнай ідэі падумаць, так? Не, тут все ж таки, все значно складанее. Все ж таки... Извините, вы сейчас таким лицом начали говорить, что понятно, что опять будет грустно. Давайте вы скажете, когда все получится? Спытайте что-нибудь больш лёгкае. Ну, хоть какую-нибудь надежду. Ну. Бачыце, ўсё ж такі новае пакаленне, яно не мае ностальгіі по савецкай мінуўшчыне. Калі Лукашенко кажа, што Ленін і Сталін сімвалы нашага народа, моладзь яго проста не разумее. Это разумею людзі, якія жылі ў Савецкім Саюзе, яны разумеюць, а моладзь проста не разумее, моладзь проста як бы канфармісткі не спрачаецца. І таму, калі будзе свабода, то я думаю, што новае маладое пакаленне, яно будзе па-іншаму галасаваць на выбарах, чым галасуе старэйшае пакаленне. Всё ж такі змена пакаленняў вядзе ў пэўным сэнсе да змены нейкіх каштоўнасных рэчаў. І я думаю, што беларускае грамадства сёння ўжо больш саспела да перамен, у тым ліку перамен у боку фарміравання сучаснай нацыі, а грамадства ўжо аперажае ўладу. Сёння значным тормозам на шляху гэтых аб'ектыўных працэсаў, якія наспелі, з'яўляецца існы палітычны рэжым, які штучна, сілай спрабуе затармазіць, перашкодзіць гэтым працэсам. І таму мяне ўсё ж такі аптымізм у тым, што у свабоднай дэмакратычнай краіне беларусы будуць ісці па шляху, які кіруецца ў бок Еўропы. Праблема ў тым, як дасягнуць гэтай дэмакратычнай краіны. Вось у гэтым галоўная праблема. Тым не менш, ці ёсць у Валеры Карбалевіча нацыянальная ідэя яго асабістая, у адпаведнасці з якой ён жыве, і якую, можа б, ён так хацеў бы ў сваіх мемуарах перадаць наступнаму пакаленню? Я, кажется, придумал. Это самое, «Вода камень точит» называется. Ну, бачыце, нацыянальная ідэя – гэта такая міфалагема, якую трэба прыдумаць, якую трэба прапанаваць. А беларусы любяць парадак. І калі да гэтага парадку дадаць яшчэ і пэўную свабоду, то я думаю, вось гэтае злучэнне, гэта тое, што дапаможа Беларусі стаць сучаснай нацыяй. Свабодны парадачак. Ну, можна сказаць так. Дзякуй вялікі. Ад Еўрарадыё і нашага партнёра крамы «Сымбаль-бай» такі вось кубачак вам з лагатыпам нашай праграмы. Мерч такі наш праграмны. Дзякуй вялікі. Спалучэнне касы і клюшкі. Так сказать, вобраз, сімвал нашай беларускай нацыі. Ну, коса і камп'ютар, можа быць, клюшка як бы. Заменім з часам, калі свабода будзе. Валерый Карбалевич, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.